нас у гостях вядомы беларускі музыка, легендарны беларускі музыка Лявон Вольскі. Прывітанне, Лявон. Прывітанне всем. Бывае, што людзі нават з адукацыяй не заўсёды здатныя так пабудаваць працу з акторамі ў кадры, каб нешта атрымалася. А ў мне, на жаль, не то што адукацыі досведу няма. Так што вельмі мне цікавіць праца з фарматам кіно, потому што это вельмі такі цікавы сінтэтычны жанр, дзе ёсць усё, і музыка, і выява, і сцэнар, і драматургія, і мне все это вельмі цікава, а рэжысёрам. Усе песні складаныя. Ёсць складанае да выканання песні, напрыклад, для мяне вельмі складана выконваць песню «Лёгкія і лёгкія», таму што там вельмі высока трэба спяваць і доўга высока спяваць. Вось. Калі браць ужо такія складанасці кампазіцыйныя, дык найскладанейшы быў перыяд пачатку 90-х, калі Мроя спрабавала нешта в арт-року там такое пісаць, дык там было адразу некалькі частак такая кампазіцыя. Это могло быць нават без рэфрэну, але меняліся. Просто меняўся музычны малюнак, мог памер меняцца. Альбо тое, што мы рабілі ў «Новым небе» там у пэўны час. Таксама там былі, напрыклад, у адной песні было 7 чвэрцяў, і мы на канцэрце рэдка нармальна ўсё ігралі, таму што хтосьці палічыў, а хтосьці не палічыў. Хаця я не люблю в электронным чытаць, але даводзіцца ўсё роўна. Дзякуючы чытанню гэтых электронных кніг, я адзін раз год таму пропустил самолет з Вены в Прагу, и довелось мне куплять новый квиток. Зачитались. Зачитался. До стылю нельга ставіцца. Типу, я вельмі люблю гэты стыль. Но в гэтым стылі ёсць розныя гурты, якія граюць добра, граюць кепска. Калі граюць кепска, яны могуць все роўна не несці добры зарад нейкі. Тэкставы, напрыклад. Калі іграюць добра, і зарад ёсць тэкставы, і класныя тэксты, тады это выдатна. Калі там абы што, дык это абы што ў любым стылі можа быць. Ну, хардкор это тое ж самае, што, вы мне прабачце, безумоўна, тое ж самае, што і дыска, тое ж самае, што і хард-рок, тое ж самае, што і панк-рок, тое ж самае, што і любы стыль. Наогул планаваць так надоўга, гэта уласціва чалавеку, але гэта не зусім правильно, потому что жыццё яно робіць сваю карэкцыю наших планаў. І часто гэтыя пляны просто ідуць пад адхон. Ты ідзеш кудысьці в ЭТР на радыё і гаворыш, што ну, хутка неўзабаве 2 месяцы і ўсё, і ўжо хутчэй за ўсё, і тут раптам у чалавека адказнага за канцавы мікс раптам пачынаюцца, ну, напрыклад, абрынаецца кампутер. То есть просто ляснув винчестер. И вся информация. И вся информация треба узнавлять, треба чомусь ехать у Киев. У нас это не подлягает ніяк. Ми треба ехать у Киев, то невідомо. Це тримається. Ну, врешті отримлюється, але потім ще там і кіно, короче, це розтягується на 1,5 года, все врешті. Ну, але це вельми часто здараються такі речі. І вельми добре, коли вони не фатальні. Ну, так планувати на кілька років наперед, нечто, это, я думаю, що правильно. Товарищи фрезеровщики. Толя. Товарищи фрезеровщики, товарищи комбайнеры, заплатите себе дреды, и можно не мыть голову на всю уборочную страду, не перейматься.